Я тебе вот что спрабую патлумачыць, што ты ж сам успрымаеш і разумееш, якая колькасць чутак, плётак і нават скандалаў вакол кіеўскага штаба палка Каліноўскага. Так. Чаму так? Як ты да гэтага ставішся? Я скажу сумленна, на свой асабісты погляд, што большая частка, не ўсё, большая частка ўсіх гэтых там размоваў пра тое, што то ці іншае робіцца дрэнна, гэта проста чуткі, плёткі, ні пра што. Усё, што мы чуем у інтэрнэце там ад былых байцоў, там у розных там людзей, там актывістаў так званых, што там штаб крадзе, штаб нічога не робіць, штаб это просто размова з ярлыкамі без фактаў. Вось праз тое, што ты да борда, да кіраўніцтва блізак, вы дастаткова добра працуеце медыйку. Ёсць да халеры абвінавачванняў на вас, ёсць выступы твае, але ты займаешся больш вайной, ўсё ж такі, няхай з кабінета, але вайной. Вы дастаткова добра рэагуеце на гэтае абвінавачванне, і, наколькі я разумею, вашы ж кіраўнікі непасрэдныя ў медыа не выходзяць. Ну так. Вы размаўлялі пра гэта з імі, наколькі гэта правільна? Та не. Ну, трэба разумець, што большасць абвінавачванняў, яны галаслоўныя. Безумоўна, можна знайсці нейкі там момант, што у тым моманце нейкае рашэнне было прынята неправільна, карацей. Ці вот гэты факт там, карацей, магчыма, ёсць нейкія моманты, дзе хтосьці там у СМІ падымаў пытанні, якія можна было бы там паставіць там да палка, і там сапраўды ў гэтым ёсць правільна. Калі мы гаворым пра нешта гучнае, там грошы крадуць. Я ведаю сітуацыю, асноўныя рахункі, чыі, як яны заходзяць. Ведаю там людзей. Там, прыкладам, вот, у Артёма Войніча, у Ваніша, вот з'явілась машина, мне кажа хлопец там старора. Так паглядзі, вот мы размаўляем з ім гэтым летом. Вось паглядзі, у яго ўжо машина з'явілась, на джипе ездзіць, бляха. Што ён, дзе ён взял грошы, бляха? Я кажу, па-першае, яму бы хапіла, каб ён адкладаў гэтыя грошы з заробка. Ён бы за год ўжо там сабраў гэтых там 8 000, колькі коштуе той джип. А па-другое, я ведаю, што гэты джип ён набыў, і ведаю калі. І ведаю, адкуль з Амерыкі дастаўляў, ведаю, як рамантаваў, што ў гэтай машыне было пабіта яшчэ да вайны. Гэтая машина у яго да вайны, навошта вы там разводзіце чуткі? Кватэра, у яго там кватэра ёсць. Адкуль яго кватэра? На кватэры бы ён бы не зарабіў. У кватэры я дапамагаў яму рамонт рабіць. Гэтымі сваімі рукамі асабіста да вайны.